Добрый вечер, шановные телеглядачи. Мы рады зноў сустрэцца з вами ў тэлекавярні «Вечерний Витебск». Всем добрый вечер, Сяржук, як заўсёды рады цябе бачыць. Это взаимно. І штосьці мне падказвае, што сёння мы працягнем вывучаць гісторыю нашу. Конечно. Просто гостику наших яшчэ не показывается пакуль што. Так, сёння у нас гаворка пойдзе пра Полацкае княства. Мы так пачыналі, потым крыху храналогія збілася, але зараз вяртаемся уже на гэтыя рэйкі, так, і сёння гаворка пойдзе пра Полацкае княства. Ну што, будзем пачынаць? Конечно. Яшчэ раз добрый вечар. І хто не ведае, ну раптам такое адбылося, хто не ведае нашых гасцей, прадстаўлю, канешне ж, гэта Дзяніс Юрчак, кандыдат гістарычных навук, дацэнт, і Анатоль Дулаў, загадчык кафедры гісторыі Беларусі Віцебскага дзяржаўнага універсітэта імя Петра Мироновича Машэрава і таксама кандыдат гістарычных навук, дацэнт. Так? Добрый вечер, просто шановные настолькі ўжо тут, і нават не магу нават уже госці, там, суседзі, сваякі збіраемся там, ну, хто не ведае раптам. Так, ну, а сёння, калі вы уже сказали, што гаворка у нас пойдзе пра Полацкае княства, вы ж прапануеце тэмы, так? Адразу хочацца ўзгадаць, калі кажам Полацкае княства, адразу ідзе асацыяцыя крывічы, так, племя. Давайте, можа, з гэтага і пачнем. Хто гэта, адкуль назва такая? Ну, пачнем з таго, што крывічы сапраўды гэта тое ўсходнеславянскае племя, якае засяляла значную частку сучаснай Беларусі. Памяць пра племя гэта засталося надоўга, прычым у суседзяў. Ну, улічваючы тое, што ізноў ж такі крывічы засялялі не толькі Беларусь, яны засялялі і сучасную тэрыторыю Смаленшчыны, і Пскоўшчыны. Гэта адно з самых вялікіх плямёнаў, якія ўвогуле прыгадваюцца ў летапісах. Дарэчы, упершыню прыгадваюцца яны пад 859 годам, не так далёка ад моманту першай прыгадкі Полацка. Што можна сказаць, ну, сапраўды, след яны свой пакінулі, хаця б у тым нават плане, што па сённяшні дзень латышы Расію называюць крэўе, а Беларусь Балта-крэўе. Адсюль вось наколькі памяць пра крывічоў жыве. Наконт паходжання назвы, конечно, у школьных падручніках, і не толькі школьных падручніках, можна самых розных легенд начытацца, можна прачытаць і пра правадыра Крыва, і пра Крыва Крывейта, і пра родныя па крыві версіі, якія, канешне, і пра крывую мясцовасць звычайна абапіраюцца на славянскія мовы, але ну, крывая мясцовасць, в сэнсе, не дарогі, а... Няроўная мясцовасць, халмістая мясцовасць, сляды ледавіка, якія вось прайшліся і праз Смаленшчыну, і праз Віцебшчыну. Але найбольш такой верагоднай абрунтаванай версіяй з'яўляецца ўсё ж такі версія вядомага савецкага філолага Хабургаева, які выказваў думку, што слова крывічы, хутчэй за ўсё ж такі мае балцкі корань, які, дарэчы, таксама у тым гучанні азначае няроўную мясцовасць. Прыйшлі славяне, асімілявалі мясцовых балтаў, узялі іх назву, пры гэтым спрасцілі назву племені ўжо на свой лад, дабавіўшы суфікс «ічы». Таму вось утварыліся крывічы. Гэта поўнасцю супадае з тэорыяй балцкага субстрату, якая, праўда, зараз вельмі папулярна, яе, праўда, імкнуцца і перакруціць, сцвярджаючы, што продкі беларусаў балты. Пры гэтым трэба ўсё ж такі памятаць, што культурны і цывілізацыйны фон, ён вызначаецца ў першую чаргу якраз у сацыяльным плане, ён генетычна не перадаецца. Таму запытайцеся любога беларуса на латвійскай ці літоўскай мове, вось вы адчуеце, наколькі яны балт. Усё ж такі мова славянская, культура славянская, гэта бясспрэчна ўжо. Таму менавіта Полацкай становіцца адным з племянных цэнтраў крывічоў і фарміруецца якраз як племянны цэнтр. А вось так ці інакш, можна казаць пра тое, што мы ўсе не чужынцы друг другу, таму што калісьці гэта было адно, ну, вялікае племя, але ў памеры з сённяшнім насельніцтвам невялікае, і так ці інакш мы ўсе друг для друга нейкія сваякі.
Ну, мы ўсе індаеўрапейцы, нават калі мы Ну. пачнем дзяліць балты славяне, яны пайшлі з аднаго кораня. Так што тут усё вельмі проста. Можно, да? Можно Всё. Усе браты і Сережа? сестры. Ну і калі ўсё ж такі пераходзіць ад крывічоў, пераходзіць непасрэдна да полацкага княства, самая вядомая дата, ад якой мы адштурхоўваемся, гэта 862 год. Першая прыгадка Полацка, калі Рурык раздае гарады асобныя сваім мужам. І вось сярод такіх гарадоў, якія, праўда, запіс зроблены пад 862 годам, але гаворыцца пра тое, што адбылося гэта праз 2 гады. Адпаведна, там яшчэ гаворка, хутчэй за ўсё, гаворку трэба весці пра 864, калі абапірацца. Ну, пры гэтым усё роўна першая прыгадка адносіцца да 62-го. Тут такі асаблівасці летапіснага запісу, вось такі гістарычны нюанс невялічкі утвараюць. А мы Там можем... я выступлю ў ролі скептыка, пробачце. Звярну увагу на тое, што Добры і гэта злы дата паліцэйскі. легендарная, да? Вось шмат крытыкі да даты 974 ў дачыненні Віцебска. І людзі часта не разумеюць, што і дата 862 гэта дата агульнапрызнаная, агульнапрынятая, ад якой мы вядзем пачатак не толькі полацкай, але і беларускай дзяржаўнасці. Але гэта дата не менш легендарная, як і сам, урэшце, Рурык, як і тое, што нейкі муж Рурыка з'явіўся. Вось Менавіта ў пра гэтым гэта годзе. я і хацеў запытацца. Растлумачце, пакуль яшчэ не позна, што гэта значыць мужы Рурыка. Это, здаецца, не тое, што ты думаеш. Таму што гэта ў дукосе. Мужы гэта ўсё ж такі вышэйшая частка дружыны, найбольш набліжаныя людзі, найбольш паважаныя. Якіх з 12 стагоддзя пачнуць называць баярамі, каб было зразумела нашым гледачам. Каб не было вось такіх Да, асацыяцый потым. Да, на Русі ўвогуле гэта было не прынята. Давайте ад гэтага адыходзіць. Всё, адыходзім. 20 до Полацка. Давайте вяртацца да Полацка, таму што Так сапраўды... вось, мы бярем пачатак менавіта ад з'яўлення мужа Рурыка, таму што з'явілася ўлада, якая была аддзелена ад мясцовай племянной супольнасці. Улада менавіта палітычная. Ну, быў ці не быў, гэта сапраўды пытанне, як і быў ці не быў Рурык, таму што знаходзяць некаторыя навукоўцы і адпаведных конунгаў, якія маглі з'явіцца на Русі. І, адпаведна, гіпатэтычна гэты конунг мог накіраваць нейкага свайго стаўленіка, канешне, і ў Полацк. Была дасягнута, відавочна, пэўная дамоўленасць з мясцовай родаплемянной вярхушкай, і гэты чалавек пачаў ажыццяўляць сваю ўладу. Пэўная дамоўленасць магла яшчэ падмацоўвацца ваенным аўтарытэтам, калі адмовіць Так, асабліва безумоўна. магчымасці не было. Тое ж самае, што мы казалі калісьці пра Віцебск, калі мясцовыя жыхары вымушаны былі прыняць уладу кіеўскага княства. І зноў ж такі вось была мясцовая племянная вярхушка, і тут прыходзіць хтосьці звонку, які ўсталёўвае сваю ўладу, і пры гэтым Віцебск уключаецца ў сферу дзейнасці і інтарэсаў кіеўскага княства. Наконт ранняй гісторыі Полацка яшчэ варта адштурхнуцца ад той даты, якую часцей за ўсё прыгадваюць, гэта 980 год. Гэта славутае сватанне Уладзіміра Дарагнеды. Але зноў-такі я пераб'ю, да? Тут можна згадаць яшчэ дату, Злы паліцэйскі. Вось якая злы сёння з'яўляецца, зусім. да, у крыху больш позніх летапісах, чым апояс мінулых часоў. 865 год, паход кіеўскіх князёў Аскольда і Дзіра, якія быццам бы ваявалі палачан і шмат зла стварылі. Ну, падрабязнасці нам невядомы, але вось гэта кароткая згадка без падрабязнасцяў, яна якраз можа сведчыць на аўтэнтычнасць гэтых звестак. І тут на што я хачу звярнуць увагу, што Полацк апынуўся як бы паміж двума цэнтрамі дзяржаўтваральнымі на Русі, паміж паўночным цэнтрам, раннім Новгарадам ці Ладагай, і паміж кіеўскім цэнтрам. І намеціўся вось гэты палітычны трохкутнік, які дзейнічае ў падзеях 980 года ўжо ў іншых палітычных умовах. Можна якраз карту вывесці, каб паглядзець на гэта супрацьстаянне Полацка з суседзямі, дакладней, не Полацка з суседзямі, а вось гістарычныя акалічнасці, якія сталіся. Вось мы бачым Полацкае княства, на поўдні кіеўская зямля, на поўначы Новгарад. Ну, адпаведна, суседнія княствы, але пры гэтым Полацк пры барацьбе Новгарада і Кіева за ўладу адназначна
а гэта барацьба якраз у гэты момант і фіксуецца, ён адназначна знаходзіцца стратэгічна паміж дзвюх агнёў. Таму выбіраць Рагвалоду і Рагнедзе, першым вядомым князям, дакладней, першаму князю і яго дочкі прыходзілася не канкрэтнага мужа паміж Яраполкам і Владзімірам, паміж двума братамі, а выбіраць канкрэтны геапалітычны вектар. На каго абаперціся? Ці на Кіев, ці абаперціся на Новгород. Я так разумею, трэцяга варыянта проста застацца у дзеўках і ні туды, ні сюды не было. Ну, на той момант выбару не было, але ж па легендзе, быццам бы Рагнеда сама прымае рашэнне, заявіла, што не хачу разуць Рабыніча, Яраполка хачу. Ну, зразумела, хутчэй за ўсё, дзяўчына, асабліва ў такім узросце, каля 12 гадоў, ну, яна не магла прымаць рашэнне, прымаў рашэнне канкрэтна Рагвалод. Першы узгаданы ў летапісах князь, паходжанне якога таксама ў летапісах дакладна лакалізуецца, прыйшоў з Замор'я. Тут ужо альтэрнатывы, здаецца, як і імёны. Што Рагнеда, што Рагвалод сведчыць пра варажскае паходжанне, пра скандынаўскае паходжанне першых полацкіх князёў. Імёны, прычым, фактычна тытульныя. Рагвалод можна перакласці той, хто мае права на ўладу. Да? Рагнеда частку імя бацькі запазычвае. Таму сапраўды меркаванне наконт славянскага паходжання, заходнеславянскага паходжання, ну, это, так скажем, гістарычныя спекуляцыі. Гэта былі скандынавы, безумоўна, пра што, дарэчы, сведчыць і форма адмовы Рагнеды. Она кажа, не хачу разуць Рабыніча, Рабічыча, там, старажытнаруску. Маючы на ўвазе, відавочна, не толькі паходжання Владзіміра, а як мы памятаем, ён быў сынам кіеўскага князя Святаслава Ігорыча, ад ключніцы яго маці княгіні Ольгі Малушы, да? Сынам прызнаным, які атрымаў другое княжанне пасля кіеўска-новгародскае, але тым не менш. Але відавочна, што тут Рагнеда хацела падкрэсліць сваё высокае скандынаўскае паходжанне в параўнанні з паўславянінам Владзімірам. Ну і вось наступствы такой адмовы, калі кажуць, будзеш маёй жонкай, яна кажа не, і нічога добрага не атрымалася. Ну, наступствы былі наступныя, зноў ж такі, супрацьстаянне канкрэтна Новгорада і Кіева скончылася тым, што новгарадскі князь Владзімір, ён нападае на Полацк, прычым канкрэтна указваецца, з кім ён пайшоў, там жа і варэгі прымалі актыўны ўдзел у гэтых мерапрыемствах. Ён забівае Рагвалода, прычым па адной з гістарычных легендаў спачатку ён узяў Рагнеду, прычым на вачах у маці і бацькі, а затым забіў іх разам з братамі. Што гэта было? Па сутнасці, гэта адзіная магчымасць стаць законным спадкаемцам улады ў Полацку, але па Кудзелі. Адпаведна, мясцовага князя не заставалася, але калі Рагнеда станавілася нават прымусова яго жонкай, адпаведна, ўлада па Кудзелі пераходзіла да князя Владзіміра. Гэта была з аднаго боку і ваенная акцыя, з другого боку вось і магчымасць узаконіць сваё кіраванне і ўзмацніць яшчэ свае пазіцыі супрацьстаянні з братам. Ну, у выніку гэта і скончылася ўсё ж такі перамога Владзіміра. Так, дарэчы, сваталіся не таму, што ім прыйшоў час ажаніцца. Дарэчы, абодва браты яны былі ўжо жанатыя, і мнагажэнства для князёў гэта тады з'ява ў язычнасці была цалкам натуральная. Колькі мог пратрымаць. Да. Ну, про Владзіміра ўвогуле тут легенды расказваюць. Гарэмы. Да. Да прыняцця хрысціянства. Акрамя 5 ці 6 жонак ён меў яшчэ 800 наложніц, да таго ж да яго прыводзілі кожную дзяўчыну і жанчыну, якая яму спадабаецца. Так вось, гэта быў палітычны момант, і тое, што абодва браты, і новгарадскі князь, і кіеўскі, пасваталіся па руку Рагнеды, па Рагнеду, значит, яно падкрэслівае палітычную магутнасць Полацка. Ён, канешне, не быў роўны Новгараду ці Кіеву, але абодва, і Владзімір і Яраполк разумелі, што на чыім баку будзе Рагвалод са сваёй дружынай, то і, напэўна, пераможа ў супрацьстаянні. І калі не ўдалося Владзіміру высватаць Рагнеду, заручыцца падтрымкай Рагвалода, заключыўшы саюз замацаваны дынастычным шлюбам, тады, канешне, ён вымушаны быў з ім змагацца. Так, сапраўды. Ну, і наступнае таксама хрэстаматыйнае, у прынцыпе, паданне звязана з Рагнедай, з Владзімірам. Гэта ўжо падзея, калі Владзімір прымае хрысціянства, і калі ён вымушаны быў адмовіцца ад свайго былога ладу жыцця, ён вымушаны быў у тым ліку адмовіцца ад сваіх жонак. Калі з астатнімі жонкамі было ўсё проста, дык з Рагнедай тут стаяла пытанне глобальнае.
аддаючы Рагнеду за свайго дружынніка, допустим, ён губляў, у прынцыпе, у чымсьці і правы на полацкае княства. Гэта ўжо было вельмі небяспечна. Больш таго, Ну, гэта толькі з-за таго, што ў яе такое паходжанне, так? для яе гэта паніжэнне статуса. Ёй, скажем так, пашанцавала, што яе проста ў манастыр адправілі. Ну, тут Тут пытанне, да, ці стала яна монахіняй, або гэта таксама легенда. Ну, так. Та легенда про князёўну з 3 імёнамі. Ну, наконт самой сітуацыі, быццам бы князёўна вырашыла, разумеючы сітуацыю, разумеючы, што лёс яе можа напаткаць не самы лепшы, яна ажыццяўляе замах на князя Владзіміра, ён прачынаецца, калі яна занесла меч над ім, ну, магчыма, доўга цэліла і вырашала, куды біць. Тут па-рознаму можна тлумачыць, хаця Біць ці не біць? усе разумеем, што біць ці не біць, што большая частка тут сапраўды хутчэй за ўсё легендарная. Але князь быццам прачынаецца, загадвае ёй апрануцца, адпаведна, каб прыняць смерць, таму што ён пакарае яе за замах на мужа, на князя. Покуль ён адсутнічаў, з'явіўся старэйшы сын Ізяслаў, яна падгаварыла яго, і калі Уладзімір зайшоў у святліцы Рагнеды, з'яўляецца раптоўна сын з драўляным мячом і кажа: бацька, ты тут не адзін. Ну, можа, дарэчы, не з драўляным. Не, ну гэта быў старэйшы сын, але гэта ён быў же сямігадовы невялікі. быў. Гэта быў Ну, хлопчык. прыкладна так. Узрост таксама мы можам толькі прыкладна Прыкладна. вызначаць, таму што даціроўка ўся гэта вельмі Ну, все умоўна. равно, гэта не сур'ёзны такі сталы моцны мужчына, все равно гэта дзіця, так? Але ўсё Менавіта роўна так, і гэта менавіта ўразіла і расчуліла Владзіміра, Ён які па- не стаў забіваць Рагнеду. ён параіўся са сваім абкружэннем, з тымі ж мужамі, баярамі, і адпаведна яны параілі яму паслаць Рагнеду разам з сынам на зямлю яе бацькі, адпаведна для Ізяслава на зямлю яго дзеда, і спецыяльна для яго пабудавалі горад, прычым аддалі ўсю полацкую вотчыну. Гэта, па сутнасці, прыгадваецца афіцыйная перадача па спадчыне уладанняў на тэрыторыі старажытнай Русі. Але пры гэтым аддалі полацкую зямлю, але горад не полацк. Ён быў накіраваны ў спецыяльна пабудаваны горад сучасная Заслаўля, горад Ізяслаў. Таму вось такая цікавая гісторыя. Ну, на вялікі жаль, як сталася, як адбывалася кіраванне Ізяславу, улічваючы яго ўзрост, мы мала ведаем. Мы увогуле мала ведаем пра гэтага князя, акрамя невялічкай цытаты з летапісу, які гаворыць пра тое, што Ізяслаў быў князем кніжніка. Далёка не кожны з князёў таго перыяда характарызуецца менавіта так. Адпаведна, ну, тут у чымсьці пашанцавала. Але вось тут якраз узнікаюць пытанні, таму што князь тагачасны гэта найперш воін і вайсковы правадыр. І тое, што мы маем характарыстыку як кніжніка, да, чалавека, які быў, ну, скажем так, добрым хрысціянінам, гэта якраз можа сведчыць не толькі пра тое, што ён распаўсюджваў хрысціянства і асвету, але і пра тое, што ён меў слабое здароўе, як, дарэчы, яго ранняя смерць. Памёр ён ва ўзросце крыху больш 20 гадоў, але тым не менш быў жанаты, таму што шлюбны ўзрост, в прынцыпе, для хлопчыка быў 14 гадоў, для дзяўчыны 12 гадоў. Ну, і Да, двух просто сыноў это были уже пакінуў. больш сталыя людзі, да, і 2 сыноў пакінуў. Праўда, старэйшы сын Всеслаў, ён, на жаль, памірае ў 2003 годзе. Ну, ён фармальна з'яўляўся кіраўніком полацкай зямлі, Да, але хаця, зразумела, што калі Уладзімір сядзеў у Кіеве, калі вось гэта умоўная незалежнасць полацкага княства, яна сапраўды была умоўная. Уладзімір усё добра кантраляваў, покуль быў жывы. Ну і зразумела, князь, якому на той момант было зусім не шмат гадоў, ён быў малы, ён фармальна кіраваў полацкай зямлёй 2 гады. Затым новым кіраўніком полацкай зямлі становіцца яго другі брат, князь Брачыслав. Той князь, якому ўжо наканавана было ўвайсці ў гісторыю крыху інакш, таму што, хаця ў летапісах мы таксама мала што ведаем пра Брачыслава, але ускосныя сведчанні дазваляюць сказаць пра даволі маштабнае дзеянне гэтага князя, праўда, не адразу. Спачатку, калі ён прымае княства ў самым пачатку 11 стагоддзя, ён яшчэ вельмі малы. Хаця, як толькі падрос, летапісы пра гэта адразу прыгадалі. Ну і на той момант не стала ўжо Уладзіміра, і можна было актыўна развіваць сваю палітычную дзейнасць. Ну і, дарэчы, наконт Брачыслава, калі прыгадалі яго, у нас у бліжэйшы час у Браславе будзе чарговая
чарговае маштабнае мерапрыемства, у тым ліку з гістарычнай рэканструкцыі, у тым ліку і фестываль сярэднявечнай культуры меч Барчыслава. Таму усіх, хто жадае прыняць удзел у гэтым мерапрыемстве, мы шчыра запрашаем непасрэдна на старажытнае браслаўскае гарадзішча. І будуць нейкія рэканструкторы, напэўна? Ну, рэканструкторы там рэгулярна збіраюцца, гэта ўжо такое цікавае маштабнае Да, мерапрыемства. і відавочна клуб Варгенторн, наш партнёр, ён таксама там будзе. Я хочу звярнуць увагу вось тут в сувязі са смерцю Владзіміра і з папярэдняй смерцю Ізяслава на генеалагічны момант, які абумовіў своеасаблівае становішча полацкага княства ў сістэме старажытна-рускіх княстваў. Атрымалася так, што Ізяслаў, адзін са старэйшых сыноў Владзіміра, і на момант сваёй смерці ўжо адзін старэйшы, ён памёр раней за бацьку. Што гэта азначала? Гэта азначала, што ён губляў, яго нашчадкі ў дадзеным выпадку, гублялі права на кіеўскі пасад. Калі б Ізяслаў перажыў свайго бацьку Владзіміра, ён бы па старшынстве стаў кіеўскім князем, адбылося пераразмеркаванне земляў у маштабах Русі, і пазней бы нашчадкі Ізяслава таксама прэтэндавалі на кіеўскі пасад. Анатоль, вы на што зараз нас наводзіце? То, што яго забілі ўсё ж такі? Не, ніякім чынам. Я думаю, што няма было... Владзіміру пашанцавала. Дарэчы, яшчэ цікава, вось калі вярнуцца зноў жа такі да той легенды, пра якую гістарычнай легенды, якая мае, магчыма, пад сабой ўсё ж такі рэальныя падставы. Гэта замах Рагнеды на Владзіміра. Вельмі цікава, як гаворыць летапісец пра гэтую падзею, характарызуе. З таго часу меч уздымаюць рагвалодавы ўнукі супраць Яраслававых унукаў. Ён пачынае ўжо тым тлумачыць вось гэтае супрацьстаянне полацкага княства і, адпаведна, княства кіеўскага. І ўсіх нашчадкаў Яраслава Мудрага. Вось тут мы яшчэ назіраем адну цікавую з'яву. Ізяслав, які заняў полацкі пасад па волі бацькі, ён з аднаго боку Рурыкавіч. Па мячы, па мужчынскай лініі. Гэта была асноўная лінія для тых часоў. Але па кудзеле, па жаночай лініі, ён Рагвалодавіч, нашчадак Рагвалода. І гэта таксама улічвалася, калі не было нашчадкаў больш па мячы. Так, канешне, і сёння вядуцца спрэчкі, кім сябе болей лічылі полацкія князі. Рагвалодавымі ўнукамі ці ўсё ж такі Рурыкавічамі. Для мяне відавочна, што яны разумелі і адно, і другое. Яны разумелі, што яны таксама Рурыкавічы. І таксама Рагвалодавічы. Да, але яны разумелі, з іншага боку, што яны працягваюць яшчэ адну скандынаўскую дынастыю Рагвалода. Так вось тое, што полацкае княства замацавалася пасля смерці Ізяслава за яго нашчадкамі, які ўжо не маглі прэтэндаваць на іншыя землі, яно і абумовіла якраз своеасаблівасць. Гэта самастойнасць, можна казаць, ці пэўны сепаратызм мясцовых палітычных эліт. Наконт сепаратызма іншага ёсць яшчэ адна акалічнасць, на якую хацелася б звярнуць увагу. Зараз гісторыю вельмі актыўна выкарыстоўваюць у палітычных мэтах. У тым ліку вось гэта супрацьстаянне Кіева, Новгарада і Полацка, але ёсць адзін нюанс. Мы зараз спрабуем, часцей за ўсё, многія спрабуюць глядзець праз прызму сучасных падыходаў, сучасных тэндэнцый. На той момант такога не было. Супрацьстаяння народаў, супрацьстаяння княстваў не існавала. Існавала канкрэтна супрацьстаянне хай Барчыслава з Яраславам, таму што ці Ўсяслава у далейшым, напрыклад, з Ізяславам кіеўскім. Але гэта супрацьстаянне было дынастый, не супрацьстаянне народаў, не супрацьстаянне плямён. У што гэта вылівалася? Гэта вылівалася у тое, што феадальныя войны таксама былі крывавыя, таму што прыйсці і спаліць Новгарад, напрыклад, і не пакінуць там нікога жывога, мужчын пабіць, а жанчын і дзяцей забраць у палон, гэта нармальна. Гэта нанесці шкоду, па сутнасці маёмасці іншага гаспадара, іншага ўладара. Таму тут не трэба глядзець праз вось гэтую нацыянальную прызму. Гэта звычайныя дынастычныя разборкі. І на вялікі жаль, людзей успрымалі выключна як маёмасць, якую не трэба пакідаць, таму што любы мужчына, які застанецца ў жывых, ён потым можа ўзяць зброю і выкарыстоўвацца тым жа ворагам супраць сябе. Таму просто нельга праводзіць вось гэтых паралеляў ні ў якім разе, што вельмі часта робяць прыхільнікі шматлікіх нацыяналістычных тэорый. Менавіта так. Добра, давайте зараз перарвемся на афішу, а потым вернемся, у нас яшчэ і чарадзей наперадзе, так, я спадзяюся. Паглядзім афішу і вернемся ў студыю.
Золотое кольцо Витебской Двина представляет фотовыставку участников фотоклуба «Квадрат в кубе. Сквозь пространство и время». Участников московского фотоклуба объединяет любовь к фотографии. Каждый из авторов нашел свою тропинку в творчестве. Кто-то творит в пейзажной фотосъемке, кто-то предпочитает уличные портреты, кого-то увлекли натюрморты. И эта выставка – отображение того, каким авторы видят окружающий мир. Выставка открыта с 10:00. Музей истории частного коллекционирования приглашает на интерактивную выставку Музея интересной науки «Галилей». Экспозиция поможет доказать, что наука может быть интересной и увлекательной. Все экспонаты можно и нужно трогать. На выставке экспериментальным путем можно будет узнать, как предметы могут катиться вверх, а также увидеть магнитное поле и оптические иллюзии, запустить различные маятники, пострелять из большой воздушной пушки и многое другое. Выставка открыта с 10:00. Национальный академический драматический театр имени Куба Колоса представляет ироничную драму «Счастье в долг». Деревенская девушка Алла отправляется в город, чтобы стать учительницей. По дороге в поезде она знакомится с молодым парнем, и между ними завязываются романтические отношения. Через некоторое время любимый Аллы исчезает, оставив ее в интересном положении. Исчезает, чтобы вернуться, через 20 лет, на свадьбу собственной дочери, которую он ни разу не видел. Начало спектакля в 19:00. Вось такія мерапрыемствы адбываюцца ў нашым горадзе, а мы вяртаемся да таго, што раней было на нашых землях вельмі даўно, але для гісторыкаў гэта так, міг невялічкі імгненне. Так, ну а што зараз мы падыходзім, я так разумею, ўжо да такога персанажа як Эймунд. Так, Брачыслаў, Яраслаў Мудры і Эймунд. Ну, мы яшчэ не адышлі ад яшчэ не Брачыслава, адышлі ад Брачыслава. Ну, давайте, Брачыслав. Ну што, ізноў ж такі можна сказаць пра Брачыслава. Нам вядома, што ён кіраваў да 1044 года, але ў раннія гады ён у летапісах не прыгадваецца. Таму што князь проста быў маленькі. Ну, як урэшце ў позняй таксама. Фактычна мы маем тут адзіную падзею. Мы маем падзею 1021 год, бітва на рацэ Судамір. Бітва, якая сама па сабе вельмі загадкавая. Ці была яна ўвогуле? Ці была, і тым больш гэта бітва цесна звязана непасрэдна ўжо не толькі з Полацкам, але і з Віцебскам. Таму што гэта першая ўзгадка такая. Першая ўзгадка ў старажытных, правда, таксама не такіх і старажытных летапісах, таму што ў ранніх крыніцах, у першых зводах, якія змяшчаюць аповесць мінулых гадоў, якраз віцебскі ўсвят там адсутнічаюць. Таму гэта ўсё пазнейшае пытанне, толькі перапісчыкі чым кіраваліся, калі рабілі вось гэтыя дапіскі ў дакладненні. Але 1021 год, што мы ведаем? Мы ведаем пра тое, што князь падрос, а калі ён падрос, у яго з'яўляецца палітычная актыўнасць. Што трэба рабіць? Трэба ісці на суседзяў. Ну і ён распачынае традыцыю полацкіх князёў хадзіць на Новгарад. Ён схадзіў на Новгарад, потым, вяртаючыся назад, зразумела, што паход на Новгарад для Брачыслава гэта было адразу ўмяшальніцтва ў дзейнасць яго дзядзькі, вядомага князя кіеўскага і наўгародскага Яраслава Мудрага. І вось тут пачынаецца супрацьстаянне Яраслава Мудрага і Брачыслава. Згодна з старажытнымі крыніцамі, згодна з аповесцю мінулых гадоў, Яраслаў Мудры адразу пайшоў на дапамогу наўгародцам. Пытанне толькі, як гэтыя весткі туды даляцелі тут. І тым больш ён за 7 дзён дайшоў з Кіева, па сутнасці, на наўгародскую зямлю. Ну, 7 дзён, відавочна, тут сімвалізм. Гэта сімвалізм, але гэты сімвалізм яшчэ слова 7 прысутнічае ў іншай крыніцы, на што таксама трэба звярнуць увагу. Ну, хутчэй за ўсё, тут сапраўды абапіраліся вось на Біблію, але на рацэ Судамір, зараз рака Судама, гэта ў раёне Наўгародскай і Пскоўскай зямлі, вось там адбываецца бітва. Бітва, якую летапіс апісвае вельмі своеасабліва. Яраслаў Мудры прыйшоў, разбіў Брачыслава, а пасля, адпаведна, яны сталі раптоўна саюзнікамі. Больш у позніх крыніцах згадваецца пра тое, што віцебскі ўсвят аддае, Яраслаў Мудры аддае свайму пляменніку. Пытанне, што гэта было? Ну, сапраўды, злодзей пагражае вам зброяй, пры гэтым аддае вам свой пашпарт, грошы і вопратку яшчэ. Ну, чыста ўмоўна, але вось логіка прыкладна такая. Хаця, з аднаго боку, ёсць іншы варыянт, таму што Яраславу Мудраму патрэбны былі саюзнікі. І асабліва супрацьстаяць з пляменнікам ён не збіраўся.
Яму прасцей было разглядаць яго ў якасці верагоднага саюзніка для актыўнасці ў іншым накірунку. Таму гэта тая логіка, якая па меншай меры можа тлумачыць летапіснае паведамленне. Праўда, ёсць І, яшчэ... дарэчы, раскрываць мэту пахода Брачыслава. Хутчэй за ўсё, в эканамічным сэнсе ён хацеў усталяваць кантроль над волакамі, які праходзілі каля Віцебска і ў свят. І вось для Віцебска што-небудзь змянілася пасля гэтага? Ці усе гэтыя пошліны гандлёвыя, яны проста ішлі ў іншую кішэню і... Ну, яны ішлі ўсё ж такі да князя, у першую чаргу, неважна якога, кіеўскага ці полацкага, але для жыхароў Кіева, для жыхароў Віцебска мала што змянілася, змяніўся, умоўна скажем, змянілася шыльда, але нічога асабліва. Плынь гэтых грошаў змянілася. Накірунак, куды асноўныя асноўныя грошы ішлі. Але наконт самой бітвы ўсё ж такі хацелася б яшчэ звярнуць увагу, чаму такая нестыкоўка ў летапісу. Справа ў тым, што гэтая частка аповесці мінулых гадоў у асноўным фарміравалася ў перыяд кіравання якраз Ярослава. І зразумела, што летапісец проста не мог неяк інакш пераказаць гэтыя падзеі. У той жа час, ну, скажем так, пераказваць гэтыя падзеі і кідаць цень на Ярослава Мудрага. Таму ёсць іншая версія, якая грунтуецца на скандынаўскіх сагах, на той жа саге аб Эйдмундзе, дзе гаворыцца пра тое, што вось Эйдмунду не заплацілі, не заплаціў той жа Ярослав Мудры, ён быў незадаволены пазіцыі сваёй дружыны, сваіх варах у Кіеве, і ён вырашыў шукаць дзе-небудзь, дзе можна падзарабіць у суседзяў. Прыйшоў да Брачыслава і кажа, ну, умоўна, чаму ты сядзіш? Давай хуценька праяўляй палітычную актыўнасць, мы табе дапаможам. Ну і яны сышліся, Новгарад побач, ну і вось пачаўся гэты разлад. Адпаведна, варагі сапраўды маглі мець сваю пазіцыю, маглі ўплываць на, у тым ліку, палітычную актыўнасць князёў. Скончылася гэта ўсё тым, што ізноў ж такі дружына Кіева і дружына Полацка сышліся на судаміры, але у той жа скандынаўскай сазе расказваецца крыху іншая падзея. Быццам бітвы не было. 7 дзён войскі стаялі адзін насупраць другога. Прычым Ярослав Мудры чакаў падтрымку з Кіева, дадатковыя сілы. Разам з гэтымі дадатковымі сіламі ішла яго жонка. Таксама скандынаўка. І вось тут адбываецца цікавая падзея, якая апісваецца ў сазе даволі падрабязна пра тое, як скандынавы банальна выкралі жонку князя, а потым пачаўся гандаль. Потым яны сышліся на тых умовах, якія задаволілі і Кіеў, і Полацк. Так яны так сышліся, што ў Кіеве потым быў і двор Ярославічаў, і двор Брачыславічаў. І было ж мірнае пагадненне, яны ж перасталі пэўны мір быў, але што такое двор Брачыслава, сказаць вельмі цяжка, таму што ён прыгадваецца ў летапісах, прычым прыгадваецца ўжо пасля смерці Брачыслава. Але адназначна трактаваць мы можам... Часам гісторыкі кажуць пра дуумвірат, але я сумняваюся, што на той момант князь мог вось так дзяліць уладу яшчэ з кімсьці. Ён проста мог быць саюзнікам, і гэты саюзнік у тым ліку быў прадстаўлены ў Кіеве вось своеасаблівым ці гандлёвым прадстаўніцтвам, і адначасова, можа, і ў чымсьці дыпламатычным, хаця дыпламаты на той момант яшчэ... Калі князь прыязджаў ў Кіеў, ён мог там спыняцца. Штосьці такое гандлёвае прадстаўніцтва. В першую чаргу гандлёвае прадстаўніцтва, але мы да двара Брачыслава зараз дойдзем. Што яшчэ можна сказаць пра Брачыслава? Гэта той жа Браслаў. Верагодна, што калі князь ён знікае з летапісаў, але актыўнасці, хутчэй за ўсё, ён не губляў палітычна. Проста ў нас няма полацкага летапісу, які б мог падрабязна расказваць і распавесці нам непасрэдна, што адбывалася ў полацкам княстве на той момант. А верагодна, накірунак быў зусім у іншы бок. Князь Брачыслаў у першую чаргу скіраваў свае інтарэсы на поўначы, на захад. Там, дзе былі балцкія землі, ён проста выцясняў балтаў і на гэтых землях утвараў свае крэпасці, свае гарады, тым самым пашыраючы свой уплыў. І вось найбольш верагодныя... Цэнтр збору даніны ствараў. Па сутнасці, цэнтру збору даніны найбольш верагоднае, што той жа Браслаў, гэта старажытны Брачыславаль, горад названы ў гонар якраз князя, заснаваны князем. Ну, адпаведна, ён таксама адзін са старэйшых гарадоў Віцебскай вобласці атрымоўваецца. Згубілі толькі вось гэта чы. Ну, тут ужо пэўныя філалагічныя асаблівасці, якія ўтварыліся на працягу
доўгіх стагоддзяў. Акрамя таго, верагодна, што якраз пры Брачыславе уплыў Полацка быў яшчэ, жаданне было ўзяць кантроль над усёй заходняй звяной. Таму, магчыма, тыя ж самыя кукінойцы герцагі, якія згадваюцца пазней, магчыма, звязаны з актыўнасцю ці Брачыслава, ці яго спадкаемцы ўжо князя Ўсяслава Чарадзея. І падчас Врэшце, яго і княжання Менская земля. і выйшла Менская ў зямля склад. таксама ўваходзіла. Усё ж такі, як мяняецца ўсё з гісторыі, так? Менская Зараз уже, была... да, где А той зараз Менск, наоборот. а где Полоцк. Ну и сын один Брачыслава, так? Адзіны сын, легендарны. князь. Паўсюль легенды толькі вакол яго імя і усялякі такія падзеі розныя цікавыя. Князь увогуле загадкавы, таму што шмат чаго можна чуць, але з другого боку, калі пачытаць аповесць мінулых гадоў, калі пачытаць слова пра паход Ігара, звычайна летапісцы вельмі пазітыўна характарызуюць дзейнасць Ўсяслава Чарадзея, нягледзячы на вось усе падзеі. Дарэчы, князю многім не зусім можа і шанцавала, але некалькі разоў выходзіў з палона, прычым выходзіў жывым і без асаблівых стратаў для сябе і часам нават з пэўнымі пазітыўнымі зменамі. Таму князь даволі дзіўны. Пры гэтым варта звярнуць увагу і на гады яго кіравання. Калі мы будзем браць афіцыйную даціроўку з 1044 па 1101, гэта З невялікімі перапынкамі. Это у той час можна сказаць, што столькі не жылі. сапраўды А ён на той момант гэта даволі сталы ўзрост. Пытанне, колькі было князю на момант яго, таму што ізноў у 1044 годзе памірае Брачыслаў. Пасля гэтага актыўнасць на полацкай зямлі, яна і дагэтуль асабліва пасля 1021 года не фіксавалася, а тут увогуле знікае пытанне, што гэта. Пра князя мы прыгадваем толькі ўжо ў сярэдзіне 60-х гадоў, калі хутчэй за ўсё Ўсяслаў Чарадзей падрос. Тады яшчэ проста Ўсяслаў Брачыславович пачынае сваю палітычную актыўнасць. Пачынаючы з 1060 года, з паходу на Торку разам з паўднёва-рускімі князямі. Ёсць гіпатэтычная дата нараджэння Ўсяслава, 1129 год. 1029, прабачце. Магчыма. Прыкладна на гэта можам зарыентавацца. І, канешне, легенда пра Чарадзея пачынаецца ад яго нараджэння. Мы чытаем летапісе вельмі цікавыя рэчы. Па-першае, чамусьці летапісец піша, што князь нарадзіўся ад валхавання, ад чарадзейства. Чарадзейства. Мы ведаем, ад чаго дзеці нараджаюцца. Тут пытанне, якім чынам. Па-другое, пры нараджэнні прысутнічалі тыя самыя валхвы, язычніцкія жрацы. Гэта пры тым, што полацкая дынастыя даўно ўжо была хрысціянскай. Па-трэцяе, быць на главе его язвено. Што гэта за язвено? Якое валхвы параілі маці навязаць. І летапісец далей піша вельмі цікава, што носіць гэта язвено да сяго дня, таму і неміласцівы ёсць на кровапраліцце. Узнікае пытанне, якім чынам ён мог гэта насіць і якім чынам гэта звязана з тым, што ён прыліваў кроў. Прычым, як усе сярэднявечныя кіраўнікі, прыклад, той жа Новгарад, калі горад быў па сутнасці спалены. Вось актыўнасць Ўсяслава Чарадзея. І вось тут, дарэчы, якім чынам патлумачыць? Ад валхавання нарадзіўся, магчыма, таму, што у Брачыслава яго жонкі доўгі час не было дзяцей. І сапраўды тое, што толькі пра аднаго сына мы ведаем, пра іншых дзяцей мы не ведаем, гэта можа быць пацвярджэннем. Па-другое, чаму былі валхвы? Жонку часам даследчыкі выводзяць з фіно-угорскага племені Водь. З якім ён таксама быў гістарычна звязан. Далейшай падзеі, да гэта мы яшчэ прыйдзем. Але невядома, хто маці дакладна. Просто на жанчын летапісец мала звяртае ўвагі. Узяў князь жонку, узяў. І ўрэшце язвена, гэта хутчэй за ўсё амніён, тая прэнатальная кашуля, якой часам дзеці нараджаюцца. Выраз ёсць такі, нарадзіцца ў кашуль. Адкуль ён столькі слоў ведае? Гэта плацэнта, которая, так? Яна. Я не ведаю, цяжка выказваць. Сабраліся гінеколагі. Так вось, сапраўды Ўсяслаў відавочна насіў рэшткі гэта амніёну ў якасці амулету, і ён верыў у яго моц, і таму не баяўся ўступаць з бітвы і ісці наперадзе сваіх воінаў. І сапраўды ён верыў у сваю неўязвімасць, і ён яе адчуваў поўнай меры. Яму вельмі шанцавала пра гэта.
Да. А гэта ўжо спрыяла нараджэнню легендаў пра яго. Ну і ўрэшце відавочна паспрыяла абранню яго і кіеўскім князем. Гэта унікальны выпадак. Всеслав быў князем всенародна абраным фактычна. А легенда Ну, гэта але ж тое, ён- што ён пераўтвараўся, так? Тое, што ён ператвараўся Да. ў Ваўкалака, ваўка. ці- І гэта ёсць, праўда, ўжо в аповесці мінулых, не в аповесці мінулых часоў, а ў слове пра паход Ігаравы ёсць у былінах пра волха Всеславіча, з якім Всеслава атысамліваюць, пра тое, што ён мог ператварацца. Ён ператвараўся, каб некаторых удзельнічаць у іншых бітве, жывёл. ці як гэта тлумачыцца? Ну, тут зноў-такі відавочна, што дыму без агню не бывае. Нейкая падстава для з'яўлення вось гэтай версіі павінна быць, да, пра тое, што ён в ноч волкам рыскашы і з Кіева да рыскаша да курт Мутараканя. Мутараканскае княства гэта самае аддаленае старажытна-рускае княства, знаходзілася на Таманскім паўвостраве. Да? З аднаго боку падкрэсліваецца імклівасць руху Всеслава, відавочна, на чале дружыны. Але з іншага боку, чаму ж ён воўка перакідваецца? І пры гэтым усё ж такі аўтар слова пра паход Ігаравы выключна пазітыўна характарызуе яго і прыводзіць як прыклад. Вось быццам бы князь-язычнік, які ваўкалак. Такі станоўчы ваўкалак. Ну, вельмі такое дзіўнае ўвогуле, як і... Супярэчлівасць супярэчліва. характарыстыкі. Ён і хрысціянінам паказваецца в аповесці мінулых часу. Гэта пры тым, што зняў званы з Новгарадскай Сафіі. Што вы яму сёння налілі? Ну, Энергетык не. Ён зняў званы, але Цікавы з адной напой. Сафіі на іншую, другую. на другую. Ну, Да, все-таки... так вось наконт ваўка ўсё ж такі. Мы ведаем, што ў скандынаваў існавалі воіны-мядзведзі, берсеркі, але былі і воіны-ваўкі, ульфхеднары. Праўда, не кожны конунг, як пішуць у сагах, асмельваўся трымаць пры сабе такіх воінаў, таму што яны часам станавіліся неўпраўляемымі проста. І ўжо былі ворагі. Да. Але гэта воіны, якія фактычна ішлі ў бой без даспеха, накінуўшы мядзвежую, адпаведна, ваўчыную шкуру на сябе. І гэта былі воіны, якія нейкім чынам уваходзілі ў баявы транс, ну, хутчэй за ўсё, з дапамогай псіхатэхнік, і якія не адчувалі болю, якія былі значна мацнейшыя. Моц аднаго была як моц некалькіх. Да? І тут, конечно, гэта вельмі гіпатэтычна, але можна казаць, што навучаючыся вайсковай справе, Всеслав мог гэты нейкія тэхнікі засвоіць дзяцінстве і мог накідваць на сябе сапраўды ваўчыную шкуру. Ну, пры тым, што, канешне, нельга ўлічыць ульфхеднарам, это само сабой. Ці мог проста быць звязаны як-небудзь Да. з падобнымі прадстаўнікамі сярод дружыны маглі быць, тут усё верагодна. Да, скандынавы і ў тым ліку такі маглі прысутнічаць. Просто звестак пра гэта не дайшло до нас, гэта цалкам натуральна. Так вось пра легендарны лёс сапраўды. Спачатку мы сустракаем Всеслава на старонках летапісу ў якасці саюзніка кіеўскага князя Ізяслава, яго братоў. Тры браты Яраславіча фактычна валодалі Руссю. Ізяслав кіеўскі, Святослав Чарнігаўскі, Всеволод Переяслаўскі. Але ў далейшым сітуацыя крыху Рэзка змяняецца, да. Ўжо ў 1065 годзе Всеслав робіць паход на Пскоў, а ў 1066 захоплівае і рабуе Новгарад. Але на Пскоў паход робіць, але ён яго ўзяць не можа. Взять не можа. Магчыма, ён не ставіў такой мэты, магчыма, не здолеў. Тут мы ведаць не можам. Але Новгарад ён захоплівае, паліць, сапраўды знішчае мужчыну, уводзіць жанчыну. Забірае дзяцей. званы. Палон, забірае званы, што, дарэчы, Сафіі. дае магчымасць датаваць пабудову полацкай Сафіі. Да, ось тут мы бачым зноў-такі супярэчлівасць. Быццам князь ваўкалак, князь язычнік, але князь добры хрысціянін, які будуе галоўны храм, Сафійскі сабор. І зыходзячы з таго, што спатрэбіліся званы, навукоўцы лічаць, што якраз да сярэдзіны 60-х гадоў полацкая Сафія. Якім трэба быць веруючым, каб пабудавана. спаліць горад, зняць А адны вось званы тут і пабудаваць высеяны царкву ў радзявечча. другім. Мы горадзе. бачым рэшткі язычніцкага светаўспрымання. Бачым тое, што называецца двухвер'ем ці дваяверствам. Это не значит, что люди адначасова былі хрысціянамі і язычнікамі, это значит, што ў іх душы ўсё цесна пераплеталася. Всеслав, безумоўна, ён быў хрысціянінам і лічыў сябе такім. Але тут мы бачым тыповае для язычніка, ну, скажем, дзеянне. Захапіўшы горад ворага, ён яшчэ наносіць удар і па галоўнай бажніцы гэтага ворага. Да? Як некалі захапіўшы
гарадзішча аднаго племені, іншае вынішчала капішча, да? Знішчала ідолу, каб паказаць, што нашы багі мацнейшыя за вашых багоў, раз мы перамаглі. Ну, гэта ўсё скончылася. З аднаго боку Новгарад узят, Новгарад вельмі моцна пацярпеў, традыцыя бацькі была працягнута. Брачыслаў хадзіў, Сяслаў хадзіў. Ну, і, дарэчы, гэта першы паход яго на Новгарад. Але у далейшым зразумела, што браты Ізяславічы выступаюць супраць актыўнасці князя Полацкага, і завяршаецца гэта ўжо вельмі сумна для Полацкага княства. У наступным 1067 годзе адбываецца паход паўднёва-рускай кааліцыі на чале з Ізяславам Кіеўскім на полацкую зямлю. Прычым першым удар прымае легендарны Менск, таму што назва горада ад той ракі, на якой ён знаходзіўся, таму што горад рака Менка крыху ў іншым месцы, не там, дзе зараз сённяшні Мінск. Завяршаецца тым, што горад быў знішчаны. Прычым гэта непасрэдна ў адказ. Да? Вот пачынаўся ў сакавіку на Русі, таму Сяслаў ударыў недзе ў канцы 66-га, а 3 сакавіка 67-га на самым пачатку года ён сустракаецца з братамі Ярославічамі на Нямізе. Ну, дарэчы, ўсё ж такі наконт летапіснага Менска і сучаснага Мінска, вось тут такая спецыфічная, калі мы кажам пра даты заснавання легендарныя, ну, тады за аснову жыхары Мінска сучасныя бяруць 1067 год, першая прыгадка, горад, калі быў ліквідаваны. Пасля гэтага, канешне, прыйшлося гэтую паўднёвую крэпасць Полацкага княства будаваць ізноў, але вось дата вельмі спецыфічная. Дата, можна сказаць, нават сумная. Усяслаў Чарадзей спяшаўся на дапамогу, але сваім жыхарам свайго, ну, дакладней, сваю маёмасць, у першую чаргу ён аберагаў і сваіх людзей. Скончылася гэта ўсё бітва, якая, верагодна, адбывалася на тэрыторыі сучаснага Мінска. Гэта легендарная бітва на рацэ Няміга, бітва на Нямізе, якая апісваецца вельмі каларытна у аўтарам слова пра паход ігравы, і гаворыцца пра тое, што бітва была крывавая, у якой Усяслаў Чарадзей пацярпеў паразу і вымушаны быў уцячы. Да, у летапісе вельмі сцісла, бы сеча зла, мнозе падоша. Ну, яшчэ вялікі снег адзначаецца, па якім сутыкнуліся. А слой пра паход ігравы, там ужо каларытнае такое пісанне. Падрабязна, літаратурна, ярка. На Немізе снапы стерют головами, молоты чепихара лужными, на тот за живот кладут, веют душу от тела. Немиги кровавые брезени, бологом бяхуть посеяны костьми русских сынов. Причем відавочна, что автор, які писал в конце 12 стагоддзя, и он под русскими сынами мог разуметь и дружинников паўднёва-русских, и дружинников полацких, что подкрэсліва вельмі кровопролитный характер. Як, дарэчы, і хада далейшых падзей. Няхай сабе паведамляецца пра перамогу Ярославічаў, але відавочна, гэта была пірава перамога. Да, яны пацярпелі не менш, чым войска Сяслава, таму што яны не пайшлі на Полацк, пра гэта ўжо не прымінулі адзначыць. Рэсурсы згубілі. Да, яны вымушаны былі таксама адступіць. А мы вымушаны паведаміць, што час скончыўся ўжо, на жаль. Я так разумею, што Полацкае княства мы не ўклаліся ў нашу гадзінку, і трэба будзе працягваць далей. Дякую, што прыйшлі, дзякую, што все новые звесткі пра нашы землі даходзяць до нашых тэлегледачоў. Заставайцеся зараз з намі, паглядзім Александра Карэнмана, што ж ён там такое прыдумаў, цікавае, што цікава таксама нашым гараджанам. Патрап у тэлек. Я добавил динамики в передачу. Всем привет, это «Попади в телек». Сегодня уже неизвестно, какое мая на календаре. Давайте же обсуждать планы на будущее лето. Пошли. Планы на лето. Расскажите нам ваши. Работа, еще раз работа. Неинтересно, печаль. Давайте отдых обсудим. Что, не будет отдыха этим летом? Спортом буду заниматься. А кем? Прошу. Прыгала хоть раз? Нет, конечно. Так не прыгала или прыгала? Давай определяйся. Прыгала. Так прыгала или нет? Прыгала. Честно. Ручки вот так сделай. Не как будто я тебя должен ударить, а просто типа я не вру. Страшно? Ну, сколько раз прыгала? А, то есть это прям для тебя? 41. Давай забудем про то, что есть такая возможность врать. Давай правду. Правда. 140 раз прыгала с парашютом? Ну да. Ты десантник? Кто ты? Ну, спортсмен, типа. Слушай, но второй раз страшнее?
Да, конечно. Она тебя притягивала когда-нибудь на парашют? Нет, я Зачем? никогда не прыгала. Хочешь? Хочу. А чего ты Я плохая подруга. специально ее издеваешься? Ты прыгаешь сама, чтобы ей становилось все обиднее и обиднее. Если вы успеете. Короче, девчонки, желаю вам летом все-таки отдохнуть. Хорошего дня, спасибо. Спасибо. Какие у вас планы на лето вообще? Ой, детка моя, огород. Да ё-моё, бросайте огород. Было б здоровье и огород. Шляпа, очки, гамак, газетеночка. Я с вами согласна, в этом возрасте так уже и надо. А, Так что же вы в огороде копаете? а я ж дурная шова, привыкшая к огороду. Ну, придется послушать вашу Все, молодых. все, желаю вам удачи. Терпения. Хорошего лета вам, спасибо. Будьте здоровы. Иван, приехал. Спасибо. Еще весну надо доработать, да? Закончить, да. Планов никаких. Вы как человек опытный решили уже ничего не планировать. Когда планируешь, ничего не получается. Наверное. А почему так? Закон жизни, закон чего? Ну, знаете, человек уже на пенсии, О, начинайте. и начинается, знаете, Вы себя недооцениваете. Вы Кроме в того- солнечных очках, рубашке, идете по бульвару. да, где-то. С в Крыму, белыми например, зубами. И В Рио-де-Жанейро, по белых мосту штанах. едете по-новому, да, да. Каникулы скоро, да? Да. Летние. Что делать будем? Ну, поеду Куда? в Сочи. Сочи? Да. А ты? В лагерь. Лучше ты в лагерь с ними Не, я едешь. в лагерь, потом в Сочи. То есть вы вдвоем в лагерь Да. поедете? Мы Что самое клевое можно делать в лагере? отдыхать. Планы на лето? Я еще не знаю. Еще не знаете? Нет, От кого это зависит? тоже не знаю. Кто-нибудь, устройте ей планы на лето. Пожалуйста, кто-нибудь. Ой, на море хочется. А планы какие? И в планах на море. Что за море? Где оно? Какое? Черное в Крыму. Черное. Вы в Крым полетите или поедете уже Поедем на машине? по мосту. Открывать мост? Да. Не боитесь? Нет, а чего бояться? Мало ли, только что открыли, ничего не понятно, что там вообще, ничего. Почему? Все понятно. Через переправу ездили по мосту с удовольствием. Мы желаем вам хорошо отдохнуть. Спасибо. Ваш прогноз, будет дождь? Будет. Как вы определили? Тучи ходят. Ну это просто. Бывает, что их просто ветер сдувает и все. Смотрели по интернету погоду. Никаких примет у вас нет по этому поводу. А вот что, знаете, там ласточки летают низко. Не наблюдали. Парит. Ну, может, парит, да. Ну, зонтик Марина, взяли. будет дождь? Да. Дочка сказала, будет. Ну да, она с зонтом. Ну а вообще, какое лето будет? Как вы думаете, дождливое или будет жаркое, классное лето? Какие у вас прогнозы? Ну, хотелось бы, чтобы жаркое, конечно. А планы есть на лето такие вот, которые нужно, вот как-то, может быть, какая-то летняя история, которую вы, знаете, в голове у себя остановили и думаете, вот-вот, скорее бы в июле. Отдыхать поедем Куда? куда-нибудь. Ну, не знаю еще. посмотрим. Надеетесь, да? Или уже точно? Ну, точно. Желаем поедем. хорошо отдохнуть. Вот так планируешь, а потом все получается. Чтобы у вас все получилось. На сегодня все. Пока. Ну вось сёння хтосьці даведаўся крыху пра гісторыю нашага рэгіёну, хтосьці штосьці ўмацаваў у сваёй памяці, а хтосьці даведаўся і ўпершыню, што такое тут да. адбывалася. Ну, просто столькі продкі наши Нарабілі. нарабілі так, што нават у одну праграму з полацкае княства ніяк немагчыма уціснуць. Таму будзем працягваць, канешне. А сёння завершым музычным падарункам для вас. Гэта узорна-вакальны калектыў «Лада» і харэаграфічны калектыў «Вясёлая карусель» гарадскога цэнтра дадатковай адукацыі дзяцей і моладзі. Вывучайце гісторыю і нясумнага вечара пакуль. Пакуль. У высоких барах водар чисты і свежий, і бярозовый пах, і маўклівыя вежы, як табе, Беларусь, усім сэрцам хілюся за цябе, Беларусь, з верай Богу малюся, ні вайны, ні бяды.